яшчэ таксама такі сюжэт пераліку святых. Ён з аднаго боку яго можна адносіць як такі варыянт таксама міфа пра ўпарадкаванне часу, але у адрозненне ад гэтых, скажем так, велікодных календарных песняў, дзе прамым чынам гаворыцца пра тое, што якое свято, якім парадку ідзе, ёсць яшчэ сюжэты, дзе адбываецца пералік святых. Але ён не мае календарнага парадку. І вось ён таксама нагадвае такую пэўную пераклічку багоў, якія збіраюцца вось якраз на сход. І ў гэтай пераклічцы удзельнічаюць багі і таксама Пётр. Але ён выступае зноў-такі ў ролі таго, хто фактычна даглядае за іншымі святымі. І вось там адзін з такіх прыкладаў, ён цікавы, што вось на гэтым сходзе Багародзіца пытаецца, але зноў-такі ён звяртаецца да Петра, але ён у песні называецца Петропаўла, да, ён выступае ўжо тут у двух іпастасях адначасова, вось, але пры гэтым гэты ж пералік святаў, ён звязаны таксама з міфам пра зніклага Бога, што вось яны пералічваюць святых, і ў выніку яны прыходзяць да таго, што зноў-такі няма Юр'я. Да? І там, скажы Пётра, скажы Паўле, скажыце шчырую праўду, дзе Юр'я прабываюць. Ну і далей яны ідуць яго шукаць. Так што вось у такіх асноўных сюжэтах святы Пётра ён і фігуруе. Гэта не адзіныя велікодныя тэксты, дзе ёсць згадка пра Пятра, але вось зараз хацела звярнуць увагу на Пятра ўжо не як святога, а менавіта на свята. Вось. Бо зноў жа ёсць сюжэты, дзе Пятро як святы увасабляе свята, а ёсць дзе проста фігуруе свята без такого персаніфікаванага кантэкста. І ёсць такі вельмі цікавы велікодны сюжэт, якой апісвае дзіва, якое адбываецца на свята. І гэтым дзівам становіцца тое, што, цытаты, а ў святым Пятры да Дунай замёрз. Так? Ці там, напрыклад, скажу табе дзіва да дзіўненькае, што каля Пятра мора замёрзлае. Или, напрыклад, там, дыалог, ці ў памяць табе, ды мой Іванька, як у Пятровы дзень, а і Дунай замёрз. Гэтыя песні, якія звычайна спявалі квалачобнікі ў час абыходнага абраду, спявалі незамужнім дзяўчатам, хаця ёсць некаторыя прыпіскі, што падобныя песні таксама маглі спявацца не жанатым мальцам. Але, гэта не важна, але цікавы тут іншы момант, што вось гэты велікодны сюжэт, што на Пятра замярзае мора, а люстэркавая сітуацыя на каляды квітнее ружа. Гэты тэкст, ён не толькі велікодны, ён таксама і калядны, і ў калядных песнях ён сустракаецца. І тут гэта чарговы і пры гэтым, што цікава, я спецыяльна, калі глядзеў варыянты, дзе былі запісаны гэтыя велікодныя песні з такім жа сюжэтам, дзе былі запісаны калядныя песні з такім сюжэтам, і аказалася, што іх дастаткова розная геаграфія. А я спачатку падумаў, што гэта проста магло быць у адной вёсцы запісалі розныя святочныя песні, і гэты адзін сюжэт проста у свята пераходзіў. А аказалася не, аказалася, што гэта розныя вёскі, прычым розных рэгіёнаў, што, па-першае, паказвае, што сюжэт дастаткова распаўсюджаны, а па-другое, гэта зноў жа паказвае, што тут няма гаворкі пра тое, што проста, людзі спявалі ў свята тое, што ведалі. Гэта значыць, ўсё ж такі, што ён прымеркаваны і да Вялікадня, і да каляду. Тут, конечно, я пару слоў літаральна скажу, бо не хацелася б дужа ісці ў іншую тэму. Зноў жа мы бачым гэты цікавы момант, калі супадаюць сюжэты асноўныя і што валачобных песняў, што калядных. Той же самы сюжэт пра зніклага Бога, ён сустракаецца ў калядных песнях, вось гэта ўсе пералікі святых, ён таксама ёсць у калядных. І зноў-такі мы бачым вось гэты матыў пра то, як замярзае мора, ці квітнее ружа, і зноў-такі ў калядных і ў валачобных песнях. І тут ёсць яшчэ іншыя песні, дзе не фігуруе святы Пятро, але якія таксама фактычна маюць аднолькавыя тэксты, што на каляды, што на Велікдзень. І гэта зноў жа да пытання той даўняй спрэчкі, што было першасным, Велікдзень ці каляды, ці гэтыя традыцыі ўзніклі паралельна, ці калядная традыцыя паходзіць ад велікоднай, ці велікодная ад каляднай. Мая думка такая, што ўсё ж такі першасна з'яўляецца велікодная традыцыя,
А у выніку ўсіх тых каляндарных рэформаў, калі ўсё ж такі святкаванне там навагоднія пераносіліся ўжо на зіму і на калядны цыкл, і адпаведна гэта некаторыя касмаганічныя сюжэты, яны як бы перанесліся на велікодныя, з велікоднага цыкла перанесліся на калядныя і замацаваліся. Ну, як бы адна з такіх версій. Што, ну, гіпатэтычна можа быць, бо мы бачым, што сапраўды вось такія супадзенні ёсць. І зноў жа вельмі важна тое, што гэтыя супадзенні дастаткова такіх архаічных базавых сюжэтах. Што зноў жа паказвае, што гэта не познія нейкія з'явы, а гэта тое, такая старая традыцыя, якая дажывае і ў розных рэгіёнах як бы трошкі па-рознаму яна ўвасаблялася ў розныя часы. Ну, але гэта, да, асобныя тэмы, будзем вяртацца да Пятра. І, канешне, вось усе гэта календарныя песні валачобныя, велікодныя, яны, канешне, згадваюць святога і свята Пятра як апекуна земляробства, і у гэтых песнях даецца характарыстыка. Іх такіх песняў дастаткова шмат, але характарыстыкі Пятра тут больш-менш яны супадаюць. Там, ну, напрыклад, як ён опісваецца, да, там, святы Пятро, жытцу ядро, а святы Пятро, жыта там спеліць. От календарна-абрадавых песняў вясны Пятро таксама згадваецца і ў іншых песнях, да, якія прымеркаваны да іншых святаў. І цікава, напрыклад, вось юраўская песня, яна адна, ну, прынамсі тую, якую я сустракаў, знайшоў,